Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Гісторык Ігор Мельнікаў падрыхтаваў да выдання сваю ўжо 12-ю кнігу. Гэтая кніга называецца «Другая сусветная вайна» на здымках з архіва Ігора Мельнікава. І гэтай кнігай спадар Ігор на фактах, на пальцах, як кажуць, паказвае, што ўсё ж такі для беларусаў Другая сусветная вайна пачалася не ў 1941 годзе, як нам даводзяць афіцыйныя гісторыкі, ідэолагі, падручнікі ў школах, а ўсё ж такі у 1939 годзе. Добрый дзень, спадар Ігор. Прывітанне. Дзякую за запрашэнне. Давайте пачнем з самага такога пачатку актуальнага. А вот наколькі важна ўсё ж такі давесці менавіта гэтую пазіцыю, што 39 год, вот тады ўсё пачалося для Беларусі, для беларусаў, а не ў 41-м? Ну, насамрэч, вельмі важна, я гэта, может быть, у 1000-ны раз паўтаруся, што першыя бомбы нямецкія ўпалі на Берасце, Горадню, Новагрудак, Барановича менавіта на самым пачатку верасня 1939 года. Самалёты Люфтваффе навадзіліся ў тым ліку з савецкага Менску. 70 тысяч наших суайчыннікаў, беларусаў у мундзірах войска польскага пайшлі змагацца супраць нацыстаў з першага дня Другой сусветнай вайны. Гэтыя моманты кажуць самі пра сябе. Вайна пачалася менавіта з 1 верасня 1939 года, і той ж самая Берасцейская крэпасць рыхтавалася да абароны, тыя ж самыя ўмацаванні. У іншых раёнах гарнізоны польскія былі паднятыя па трывозе. Людзі пагібалі ў гэтыя першыя дні Другой сусветнай вайны на тэрыторыі заходняй Беларусі. Пра гэта ў савецкі час не ўзгадывалася, больш таго можна было па шапкі атрымаць, калі за гэта ўзгадваеш, і пра гэта ўзгадваеш і пра гэта пішаш. А ў наш сучасны, как бы, ўжо здаецца, незалежны час. Гэта тэма з аднаго боку з'яўляецца, але зноў-такі прафесійныя гісторыкі, яны пішуць манаграфіі для каго? Каб памеркаваць дзесьці на канферэнцыі, ну, гісторыкі гэта і ведаюць, в прынцыпе. А от грамадства, як не ведала, так і не ведала. Выйсці сёння на вуліцу Менску і запытаць, што адбывалася ў верасні 1939 года. Ну, скажуць, што заходнюю Беларусь далучылі 17 верасня у лепшым выпадку узгадаюць, але з 1 по 17 верасня што адбывалася? Вось кніга. У гэтай кнізе вы правільна сказалі, што насамрэч на пальцах, але на здымках, артефактах, дакументах. Я паказваю сваёй калекцыі з некаторых адкрытых крыніц. Паказваю гэтыя жывыя прыклады таго, што адбывалася з 1 по 17 верасня на тэрыторыі заходняй Беларусі у міжваенны час, што адбывалася. Гэта таксама тэра інкогніта, што было на міжваенны час на тэрыторыі гэтых беларускіх абласцей заходняй другой рэчы паспалітай, можна сказаць. І падзеі з верасня 1939 года, падзеі 40-41 год, гэта таксама Другая сусветная вайна ў Европе, а гэтыя тэрыторыі таксама жывуць па-іншаму. Ну і, безумоўна, 41-45 год. Гэта таксама моманты, пра якія не кожны сённяшняга дня ўсю праўду ведае. Можа быць, вот паспрабуем так чыста тэарэтычна паразважаць, чаму такая пазіцыя у афіцыйных, ну, найперш, я так разумею, ідэолагаў, а не ў гісторыкаў таго ж самага інстытута гісторыі, таму што, як вы кажаце, яны ўсё ведаюць, усё разумеюць. Можа быць таму, што ўсё ж такі вот мы гаворым зараз пра вайну для беларусаў, для народа, а яны карыстаюцца такімі меркамі, як дзяржава. Можа быць, вот паколькі гэта была не БССР тэрыторыя, таму как бы і не кажуць, што... Справа ў тым, што насамрэч мы застаемся апошнім кавалкам Савецкага Саюза. Гэта, канешне, вялікая праблема, насамрэч, і яна застаецца, гэтая праблема, у сённяшніх галавах і чыноўнікаў, і некаторых даследчыкаў. Ну і насамрэч самая вялікая праблема грамадства, перш за ўсё. Грамадства, яно насамрэч павінна па-іншаму ўспрымаць гэта ўсё, а як оно можа само ўспрыняць? Кніжкі яны ўсё ж такі, ну, збольшага, канешне, опять же, для навукоўцаў, а не для вось грамадства. А такія даступныя кніжкі, іх мала.
Выставы их мало, их амаль не праводзіцца. Ну как, вот какая праблема вялікая. Таму насамрэч трэба гэта ўсё даносіць да людзей, паказваць гэтым людзям гэтую праўду. А такіх як я, ну на вялікі жаль, не так шмат. І праектаў гэтых вельмі мала. Самі ідэолагі, ну насамрэч яны прызвычаіліся браць старую савецкую кальку, 41-45 год. Помнікі яны прысвечаны 41-45 году. Іх шмат гэтых помнікаў. Гэта добра з аднаго боку, але гэта не паказвае ўсю праўду пра другую сусветную вайну. Кніжкі збольшага ўспаміны вайскоўцаў таксама савецкага часу. Падзеі 39-го года, удзельнікаў 39-го года, ніхто гэтай ўспаміны не збіраў, напрыклад, за савецкім часам. Больш таго, можна было, опять же, паўтаруся, па шапкі атрымаць за тое, што ты апытваеш дзеда, які з 39-го года змагаўся супраць нацыстаў, ці ў арміі Андерса, напрыклад. Тут таксама ў гэтай кнізе пра другі польскі корпус апісваецца, што беларусы не толькі змагаліся ў шыхтах чырвонай арміі, але таксама і ў шыхтах вось гэтай 8-й брытанскай арміі, другого польскага корпуса. І гэтай інфармацыі няма, і таму 14-й год адкрываю выставу ў Заслаўі, прыходзяць чыноўнікі і кажуць, у вас тут мундзір жаўнера войска польскага і мундзір чырвонаармейца. А што, яны паміж сабой воевалі? На што я адказваю, давайте я паставлю мундзір жаўнера вермахта, яны паміж сабой усе воевалі, але вы гэтага не ведаеце, тут шкада. Я не прасоўваю тут Польшу, а расказваю, што гэты польскі мундзір гэта такая ж частка беларускай гісторыі, пра які варта казаць. І вось гэтая кніга пра гэта якраз і расказвае. Як вы думаеце, вот я зараз просто падумаў, што можа быць, вы ўзгадалі войска польскае, беларусы, якія былі ў гэтым войску і таксама ў арміі Андерса, так. Потым, вот як лёс склаўся тых беларусаў, якія ў гэтых войсках ваявалі? Вось зноў-такі звяртаюся да гэтай кнігі. На яе старонках мы бачым вельмі цікавыя здымкі. Гэта будуць і здымкі звычайных людзей, напрыклад, тых самых палонных той вайны. Вось яны траплялі, напрыклад, вось на камеру пакажу. Яны траплялі, напрыклад, і ў савецкі палон, і ў нямецкі палон. Некаторыя з іх спрабавалі вярнуцца, напрыклад, у Беларусь. І калі яны паспелі гэта зрабіць, напрыклад, у 39-м годзе, збольшага яны маглі трапіць у сям'ю, калі гэта былі радавыя. Але калі, напрыклад, гэта было ўжо ў 40-м годзе, яны даходзілі дадому, ішлі рэгістравацца, напрыклад, у міліцыю, НКУС, і іх адпраўлялі ў Сібір. Як? Чаму? Таму што яны незаконна перасеклі новую савецка-германскую мяжу. І гэта было жудасна, таму што я асобна пішу пра гэта і расказваю пра гэта, таму што гэта цяжка. Людзі змагаліся супраць нацыстаў, яны прыйшлі дадому, іх высылаюць, таму што яны перабежчыкі, якабы. Вот я про тое... Андерсаўцы, гэта іншая сітуацыя, пра яе можна асобна казаць, пра вас перабіваю. Да, я вот про гэта і кажу. Людзі, як вы кажаце, беларусы ваявалі супраць нацызма, прыходзілі, вярталіся пасля гэтых баёў да хаты і траплялі у НКУС, у лапы НКУСа, траплялі ў Сібір, потым яны былі, нехта загінуў, большасць загінуў, хтосьці проста загінуў, хтосьці, можа быць, нават і быў пакараны, расстраляны. А што мы маем зараз? О, непадалёку да гэтага часу стаіць помнік Дзяржынскаму, да якога ускладаюць кветкі. Традыцыі НКУСа жывуць і падтрымліваюцца нашым, выбачаюся, КДБ. Можа быць, з-за гэтага яны не хочуць раскрываць і прымаць вот гэтую гісторыю 39-го года, што яны вот ёсць такія старонкі. Вы адказваеце на пытанне, і ў той же час яшчэ не до конца далі адказ. Таму што справа такая. Я раней выдаў кніжку, вельмі цікавую кніжку, дарэчы. Мяжа была пад Менскам. Таксама быў альбом, таксама за ўласныя сродкі гэта ўсё выдалася. І вельмі цікавы матэрыял быў там. Я дасылаў некалькі разоў гэтую, ну, как бы матэрыял, інфармацыю пра гэтую кнігу ў дзяржаўны памежны камітэт. На што была атрымлена адказ, калі зацікавіць нашых афіцэраў, мы правядзем прэзентацыю. І ўсё, кончыўся наклад, скончылася ўсё, прайшло стагоддзе памежных войскаў, памежнай службы і нічога, ніякіх прэзентацый. Хаця кніга была напісана з дзяржаўных пазіцый, но, опять же, 17 верасня мы паказваем. Першымі, хто перайшоў мяжу, менавіта савецкія памежнікі. Яны забівалі сваіх калег з корпуса аховы памежжа польскага. Ну, ведаеце, гэта такая мяккая тэма, пра якую варта не казаць. Я кажу, ну як жа ж немагчыма казаць? Гэта было ў нашай гісторыі, пра гэта варта казаць. Але ў 41-м годзе гэтых самых памежнікаў на старой мяжы ўжо немцы забівалі, і яны гераічна леглі ў магілу. У Заслаўі у нас вялікая брацкая магіла гэтых самых памежнікаў. Ну чаму гэта не ўзгадваць? Чаму яны аказаліся раптам не пад Берасцем, а вось тут, ля Мінска, 25 кіламетраў, і абаранялі гэтае Заслаўе?
гэта праўда, вось гэтага міжваеннага часу сыходзіць. Людзі не ведаюць гэтую гісторыю, альбо людзі яе баяцца. Навошта яе баяцца? Гэта наша гісторыя. Дзяржынскі, да, ён быў, але насамрэч вы калі глядзіце, напрыклад, гісторыю таго ж самага НКУС КДБ, вы не расказваеце, што ў 1930-х годах расстралялі столькі супрацоўнікаў НКУС падчас рэпрэсій, а вы раскажыце, колькі супрацоўнікаў НКУС удзельнічала ў гэтых самых расстрэлах беларускай інтэлігенцыі. Ужо ўсё трэба сказаць, расказалі А, то сказаць і Б, чаму не, гэта наша гісторыя. Не сённяшняе КДБ, дзякуй Богу, расстрэльвала, а расстрэльвала той час, то трэба расказваць гэтую гісторыю. Тое ж самае з падзеямі другой сусветнай вайны. Да, былі рэпрэсіі, да, гэтых людзей высылалі, да, гэтых людзей дэпартировали. Так надо трэба сказаць праўду пра гэтых людзей, пра іх лёс. Іх ужо няма зараз, але... Ой, спадар Ігар, сказаць гэтую праўду, потым вы скажаце, а давайте адкрыйце нам яшчэ архівы КДБ. І вот знаеце, што да чаго гэта дойдзе, а? Дзеля гэтага робіцца, вось, паўтаруся, гэтая кніга з прыватнага архіва, дзе собрана 600 фотаздымкаў, выяў артефактаў, дакументаў. Гэта я збіраў уласнымі рукамі, за ўласныя грошы набываў. І зараз гэта ўсё паказваю, людзям расказваю. Вот можна падтрымаць на Вулібай, яшчэ 16 дзён засталося гэтага краудфандинга, і трэба сабраць гэтыя грошы і выдаць гэта нармальным накладам, каб людзі атрымалі, каб бібліятэкі атрымалі. Я не супраць архіваў, але гэта таксама архіў вельмі цікавы. Безумоўна, да тэмы збора грошай мы вернемся крыху пазней. Я яшчэ вот да сітуацыі з тым, што ведае грамадства, што не ведае. Калі ўжо так склалася, што тэксты навукоўцаў для навукоўцаў з інстытута па гісторыі, што трэба зрабіць вот на сённяшні момант, як вы лічыце, з чаго пачаць, каб вот у грамадстве нешта змяніць у іх галавах наконт падзей, наконт памяці гэтых падзей? Выдатнае пытанне. Гэта павінны быць масавыя мерапрыемствы. Мы ўжо гэта пачалі рабіць, дзякуй амбасадзе Польшы ў Рэспубліцы Беларусь. У 16 годзе 2 выставы правялі, беларусы ў войску польскім і беларусы ў другім польскім корпусе. Гэта нацыянальны гістарычны музей, ваш сусед, і музей гісторыі Вялікай Адчайнай вайны. Дзяржаўныя установы, але слухайце, ну туды прыходзілі як у галодныя часы па хлеб. Банальна проста чэргі стаялі, столькі людзей было, людзей вочы разбегаліся, калі на гэта ўсё бачылі. Гэта значыць, што попыт на гэтую інфармацыю ёсць. Другое пытанне, што трэба рабіць гэтую гісторыю даступнай. І пачынаць трэба? Пачынаць трэба з простага. Публікацыі артыкулу, публікацыі кніг. Я вас падводжу. Пачынаць трэба са школы. Школа, безумоўна, але школа, на жаль, я пазіцыянірую гэтую кніжку як падручнік. Я покажу про гэта як падручнік, таму што гэтая кніжка аднолькава будзе зразумелая і дзіцёнку, які бачыць гэтыя здымкі, і прадстаўніку, напрыклад, студэнцтва, і сярэдняму пакаленню, і старэйшаму пакаленню, бо яны бачаць гэта сямейным альбомам. Падручнікі нашыя, гэта мала інфармацыі, но гісторыя павінна быць смачнай. І нават гэтую цяжкую, жудасную гісторыю Другой светнай вайны можна паказаць смачна. Я вот про то і кажу, можа быць, сапраўды вы вот спрабавалі там выходзіць, ну я не ведаю, на Міністэрства адукацыі, там прапанаваць ім нейкую вот там тэму хаця бы, каб можа быць нешта было зменены, падыход да напісання гістарычных падручнікаў. Ведаеце, я насамрэч сам раблю і не прапаную, а просто банальна спрабую гэта ўсё в якасці выстаў ці кніг зрабіць. Я прапаную дзяржаўным органам, нашым сілавым структурам таксама гэтую гісторыю разглядзець і вывучыць, таму што гэтая кніжка не антыдзяржаўная, і гэтыя кніжкі мае 12 штук не антыдзяржаўныя, яны якраз-такі для дзяржавы, каб гэтая дзяржава была незалежнай, каб людзі, якія жывуць у ёй, памяталі гэтую гісторыю. Я пишу, куды магчыма, я сам адкрыты для супрацоўніцтва і ніколі не, скажем так, замыкаўся ці там адштурхоўваў прапановы. Бачыце, вы ўсё-такі пішаце гістарычную праўду, а вот ёсць такое, што гісторыю пішуць пераможцы, яны лічаць, што ў іх свая гістарычная праўда. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Свабоды. Зміцер Лукашук і Ігар Мельнікаў у студыі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Мегаполис молчит.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, кароткі выпуск навінаў на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Гісторык Ігар Мельнікаў падрыхтаваў да выдання чарговую кнігу, прысвечаную гісторыі Беларусі. Яна называецца «Другая сусветная вайна» на здымках з архіва Ігара Мельнікава, у якой сцвярджаецца, што Другая сусветная вайна пачалася для беларусаў у верасні 1939 года, распавядае гісторык. Першыя бомбы нямецкія ўпалі на берасе горадню, Новагрудак, Баранович, менавіта на самым пачатку верасня 1939 года. 70 тысяч нашых суайчыннікаў, беларусаў у мундзірах войска польскага пайшлі змагацца супраць нацыстаў з першага дня Другой сусветнай вайны. Людзі пагібалі ў гэтыя першыя дні Другой сусветнай вайны на тэрыторыі заходняй Беларусі. Пра гэта ў савецкі час не ўзгадывалася, больш таго можна было па шапкі атрымаць, калі за гэта ўзгадваеш. А ў наш сучасны, здаецца, незалежны час грамадства як не ведала, так і не ведала. Распавёў пра сваю кнігу ў нашай студыі гісторык Ігар Мельнікаў. Размова з ім працягваецца на нашых хвалях. Офіс кампаніі «Работа Тутбай» у Мінску прыйшла міліцыя. Сёння раніцай разам з міліцыянерамі там працуюць следчыя і эксперты. Пасля невядомыя прыслаў 2 лісты з пагрозамі выбуху ў будынку. Пасля гэтага супрацоўнікі кампаніі звярнуліся да праваахоўнікаў, інфармуе Тутбай. Эвакуацыя не праводзілася. Памяшканне праверыў кінолаг службовым сабакам. Міліцыя высвятляе асобу зламысніка і яго матывы. Фотафакты глядзіце на euraradыё.fm. КХП БНФ збіраецца правесці ў нядзелю 28 кастрычніка ў Мінску вулічную акцыю мітынг каля народнага мемарыяла ў Курапатах. Падзея прысвечаная дзядам. Заяўка ўжо перададзена чыноўнікам. Больш інфармацыі на euraradыё.fm. Euraradыё.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У нашай студыі гісторык Ігар Мельнікаў, і мы размаўляем пра яго 12-ю ўжо кніжку. Гэтая кніжка называецца «Другая сусветная вайна» на здымках з архіва Ігара Мельнікава. Спадар Ігар, ўсё ж такі, чаму, яшчэ раз вернемся да гэтага пытання, чаму выдаць гэтую кніжку вельмі важна? Я лічу, што вельмі важна, таму што яна разлічана на вялікую колькасць людзей, прадстаўнікоў розных слаёў нашага грамадства, і не толькі. Кніжка будзе на 2 мовах, на беларускай і на ангельскай мове, то бок на мове, то бок змогуць і таксама замежнікі пазнаёміцца з гэтым выданнем. Але насамрэч кожны год Другой сусветнай вайны даваенны час расказаны праз унікальныя здымкі, артефакты, выявы артефактаў і дакументы. Чалавек проста адкрывае гэтую кнігу і знаёміцца з здымкамі, быццам бы разглядаючы свой сямейны альбом. І з аднаго боку гэта гісторыя сям'і, звычайнага чалавека, жаўнера, цывільнага, жанчыны, дзяўчыны, хлопчыка. А з другого боку гэта глобальныя падзеі Другой сусветнай вайны. Кожны год гэта акупацыя нацысцкай Беларусі, гэта беларусы у войску Андерса, гэта беларусы у першай дывізіі імя Касцюшка, напрыклад. Таксама там было шмат беларусаў, якія змагаліся тут на баку Савецкага Саюза. Гэта жудасны 39-й год і перадзел мапы еўрапейскай які рабіў Савецкі Саюз з Германіяй разам. І гэта, безумоўна, вось тыя моманты, пра якія ў нас не казалі, а здесь, дзякуючы цікавым выявам, цікавым гісторыям, мы гэта ўсё можам убачыць, пазнаёміцца. Ну і, безумоўна, гэта вялікая мая праца ўласная, якую я клаў не толькі матэрыяльныя вялікія свае высілкі, але таксама і проста банальна фізічныя. Вельмі шмат пісалася, збіралася, перапрацоўвалася, ездзілі, экспедыцыі рабіліся. І вось зараз, я думаю, што гэтая кніга можа стаць добрым падручнікам для кожнай сям'і беларускай, але таксама, я думаю, што она ўзбагаціць любую бібліятэку беларускую, і не толькі. Тэма Другой сусветнай вайны, ці як пераважаюць, перавагу аддаюць называць гэты час афіцыйныя ідэолагі, ўсё такі вялікая айчынная вайна для іх. Вот яна, тэма такая вельмі, нават не хочу казаць слова модная, хаця часам вот здаецца, што аж модна ў Беларусі узгадваць гэтыя падзеі, там казаць, што вот мы перажылі, і Лукашенко вельмі любіць часта звяртацца да гэтай тэмы, вот мы там у акопах сядзелі і гэтак далей. Ён неяк сказаў пра тое, што
адбываецца вот часам нейкая такая, ну, як ён правильно сказаў, што гісторыю перапісваюць гісторыю. Вы зараз перапісваеце гісторыю? Не, я ніколі не імкнуўся. Больш таго, ад некаторых нашых, як кажуць, улады свядомых, я атрымліваю таксама па шапцы за тое, што я спрабую паказаць два бакі гэтага медаля. Я не адштурхоўваю савецкага жаўнера, я не адштурхоўваю гераізм савецкай арміі, якая змагалася супраць нацызма. Я не адштурхоўваю даваенны БССР, я паказваю яго таксама на старонках. Але насамрэч я хочу вот паказаць агульны кантэкст другой сусветнай вайны, што былі і савецкія жаўнеры беларусы, і польскія жаўнеры беларусы. І гэта наша беларуская гісторыя. Не варта яе дзеліць на правільную, неправільную, як гэта робіць улада. Не варта вылучаць з гэтага пажаданыя моманты і непажаданыя моманты. Я даю кантэкст. Вот гэтым адрозніваецца таксама мой альбом, які вось мы сёння прэзентуем і расказваем. Пра гэта якраз мала, на жаль, нашых выданняў сённяшніх можа пахваліцца з гэтым. Але насамрэч, канешне, гэта не зусім лёгкая праца, таму што я спрабую паказаць агульны кантэкст другой сусветнай вайны, менавіта робячы акцэнт на нашай беларускай зямлі. Ну, ведаеце, у нас же не любяць прыгадваць пра тое, што, скажем, расстрэльвалі людзей не толькі нацысты, але і камуністы, пра тое, што партызаны не толькі немцаў знішчалі, але і рабавалі, а то і забівалі мясцовае насельніцтва, якое да вайны не мела ніякага дачынення. Зараз могуць і на мяне і на вас абрынуцца, але гэта было. Это факт, гістарычны факт, і яго не трэба замоўчваць, трэба паказваць гэтую гістарычную праўду, пра яе трэба казаць. І мы ўжо ў першай частцы нашай перадачы узгадалі тых же самых жаўнераў войска польскага, якія і ў 39-м годзе 41-м паехалі ў Сібір лес валіць, і ў 51-м годзе тыя ж андерсаўцы прыехалі з узнагародамі брытанскімі, а іх, як жаўнераў замежнага войска, узялі ў Сібір, далей выкінулі. І потым гэтыя людзі, хто жыў у Беларусі, не мелі ні льгот, не мелі ні пенсіі, мелі савецкі документ, савецкую вайсковую кніжку, дзе было напісана «Не участвовал в Великой Отечественной войне». Ну, бо яны сапраўды не ўдзельнічалі ў гэтай Великай Отечественной вайне, бо яны былі жаўнерамі, якія ваявалі ў другой сусветнай. Да, а ў другой сусветнай удзельнічалі, але ж БССР не ўдзельнічала ў другой сусветнай вайне. Яна толькі ў Великай Айчыннай удзельнічала. Вось у тым-то і справа, што кантэкст Великай Айчыннай вайны, ён паказваецца як нейкая асобная вайна па традыцыі з савецкімі часамі. Хаця гэта была адна з кампаній. Як, напрыклад, я пазіцыянірую вераснёўскую кампанію 39-го года, ці абарончую вайну 39-го года, у якой удзельнічалі нашы суайчыннікі. Французская кампанія, афрыканская кампанія і так далей. Вы ў першай частцы нашай размовы прыгадалі пра выставы, якія вы рабілі, праводзілі, паказваючы і ў тым ліку і гэтыя здымкі. Ну і папярэднія вашыя выставы на тэму міжваеннага часу. Я таксама быў там на некалькіх вашых выставах. Сапраўды велізарная цікавасць да гэтага. Але, наколькі я ведаю, не толькі выставамі, не толькі кнігамі вы папулярызуеце тое, што вы робіце, сваю працу. Чым яшчэ можаце пахваліцца? Безумоўна, гэта экскурсіі. Дарэчы, іх вельмі шмат, і я іх сам прыдумываю. Это аўтарскія экскурсіі, акрамя таго, што ёсць класічныя экскурсіі, там той же самы Мірня, Свіж, Мінск, Бабруйск і так далей. Але ёсць экскурсіі, звязаныя з вайсковай тэматыкай. Мы былі ў Кобране, там запрасілі вельмі шмат дзяцей, школьнікаў. Потым не зусім прыгожа выйшла, таму што гэтых настаўнікаў выклікалі ў Раной, пыталі, што ж там была за такая экскурсія, чалавек быў у польскай форме, але я расказваў і паглядзелі відэо, што гэта насамрэч пра верасень 39-го абарону Кобрана ад нацыстаў. Праўду трэба памятаць, і, дзякуй Богу, ніякіх рэпрэсій не было. І спадзяюся, што і не будзе супраць гэтых настаўнікаў. Але дзеці чулі гэтую праўдзівую гісторыю. Мы стаялі на могілках побач з пахаваннямі гэтых жаўнераў, сярод такіх было шмат беларусаў, якія спынілі Гудэр'яна ў 39-м годзе. І я яшчэ раз падкрэсліваў, што гэта быў мундзір не столькі польскі, колькі звязаны з нашай гісторыяй, менавіта вайсковай беларускай. Гэта шмат экскурсій па даваеннай савецка-польскай мяжы, і мы гэта праводзім вельмі шыкоўна, таму што мы, гэта група вайсковай гістарычнай рэканструкцыі беларусаў у войску польскім, апранутую савецкую памежную форму, НКУС,
Але насамрэч гэта частка нашай гісторыі, мы павінны яе паказваць, што Беларусь была падзелена. І калі, напрыклад, мы рабілі фэст «Мяжа» была пад Менскам у Вязанцы, то некаторыя таксама нашы таварышы пісалі: вось Мельнікаў укапаў польскі слуп пад Менскам. Але слухайце, мы рабілі абмен насельніцтвам, вось мянялі 2 жанчын перабежчыц. Людзі плакалі, стаялі. І я паглядзеў, думаю, што насамрэч тыя, хто плакалі, для іх дзеці стаялі, таксама плакалі. Яны зразумелі, што чужынцы падзялілі нашу зямлю і што гэта фактычна было такі ганебны падзел. І ніколі гэтыя людзі не будуць жадаць такога паўтарэння, скажем так. Ну і, безумоўна, рэканструкцыя вайсковая-гістарычная. Мы робім гэтыя фэсты ў форме, мундзірах, ездзім. Беларусі менш, канешне, больш у Польшы, але Беларусь таксама спрабуем гэта рабіць. Такім чынам, я так разумею, што ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што вам даюць магчымасць праводзіць гэтыя і выставы, і рэканструкцыі, і экскурсіі. Цяжка, але даюць. Насцярожанасць з боку чыноўнікаў, асабліва мясцовых, ёсць да гэта. Прысутнічае, безумоўна. І насцярожанасць звязана з тым, што я незалежны гісторык. Толькі з гэтым? Я думаю, што насамрэч яны бачуць гэтую гістарычную праўду як праяву нейкай апазіцыйнасці. А гэта кепска, таму што мне падаецца, што, канешне, гісторыя — гэта палітыка, но зашмат гэтай палітыкі ў гісторыі Другой сусветнай вайны. І яна гэтая самая палітыка перашкаджае аб'ектыўнаму аналізу тых падзей: партызанскага руху, калабарацыі падчас Другой сусветнай вайны, гісторыі ўдзелу беларусаў у складзе войска польскага ў барацьбе супраць нацызма. Насамрэч, гэтыя факты трэба проста банальна вывучаць на падставе гісторыі звычайных людзей. І калі вось гісторыю гэтага чалавека ты паказваеш, то ўжо ніякай палітыкі тебе не трэба, ты ўжо абстрагіруешся. Вот выснова ўсё ж такі ваша. Ці гатовыя наши чыноўнікі, улады, там, ідэолагі, там, я не ведаю, там, чыноўнікі ад каго, там, ці ад адміністрацыі прэзідэнта, ці ад мінадукацыі, ці ад каго яшчэ, прыняць тую праўду пра Другую сусветную вайну, пра якую вы даводзіце ў сваіх кнігах? Мне падаецца, што іншага выхаду няма у іх у тым ліку. А калі мы хацім жыць у незалежнай краіне, то мы павінны ведаць сваю гісторыю. Нехта з вялікіх сказаў, што грамадства, якое не ведае сваю гісторыю, не мае права на сучаснасць, тым больш на будучыню. Здаецца, гэта быў Пілсудскі. Але не важна, хто гэта быў, фактом, што ён праўду сказаў. Калі мы не будзем ведаць гістарычную, можна так сказаць, праўду. Так, калі мы не будзем ведаць нашу гісторыю, калі не будзем аналізаваць усе гэтыя факты, і БНР, і БССР, і Другую сусветную вайну, мы просто банальна растварымся. Мы станем часткай альбо адной дзяржавы, альбо другой, неважна якой, але справа ў тым, што мы згубім сваю дзяржаўнасць, мы просто згубім сваю ідэнтычнасць. Мы павінны шанаваць сваю гісторыю, як гэта робяць сёння ты ж самыя палякі, як гэта спрабуюць рабіць, канешне, з вывартамі, але расіяне. Але мы павінны шанаваць сваё, беларускае, мы павінны ведаць гэтую гісторыю, мы павінны да яе звяртацца. Ну, тут справа ў тым, што для большасці, мне такое ўражанне склалася, што для большасці беларускіх чыноўнікаў гісторыя Беларусі, яна вось пачынаецца з моманту ўтварэння БССР. Да гэтага часу нібыта не было. Ну, ёсць яшчэ там нейкі Скарына, а больш нікога не мае, ніякай гісторыі не было. Я вам скажу, што судзіць, канешне, можна, але насамрэч не вельмі строга, таму што калі людзі не мелі магчымасці атрымаць гэтую гістарычную інфармацыю раней, то зараз я бачу людзей на тых жа прыёмах, напрыклад, там в амбасадах, яны падыходзяць да мяне і кажуць: вы вялікую працу робіце, дзякуй вам вялікі. І людзі ў пагонах, і людзі проста чыноўнікі з кабінетаў. Гэта значыць, што ёсць нейкае прызнанне. З другога боку, я кажу, што гэта не палітыка. Людзі вучыцеся, людзі чытайце гэтую гісторыю, людзі звяртайце на яе ўвагу. Вот і все. Добра, давайте вернемся до вашай кнігі. Нягледзячы на тое, што вот яна ўжо стаіць у нас. Гэта сігнальны экземпляр. Да, але гэта толькі сігнальны экземпляр. На дадзены момант працягваецца збор сродкаў на выданне у вялікім накладам гэтай кнігі. На якім этапе? Ну, насамрэч, асталося 16 дзён, гэта волей-бай, там собрана 54, здаецца, адсоткі, яшчэ вось 46 адсоткаў трэба сабраць. Колькі грошай трэба яшчэ? 4000, 400 рублёў, то есть $2000 УЕ. Ну, я спадзяюся вельмі на беларусаў звычайных, канешне, магчыма, з грошамі, не з грошамі. Ну, тут кожны рубель зараз лічыцца за гэтыя 16 дзён. І тут такая справа, што калі не збярэцца ўся сума, то кнігі не будзе. Тут немагчыма забраць тое, што ўжо сабрана. Тут альбо ўсё, альбо нічога. Поэтому я ўжо свае ўласныя грошы туды далажыў, літаральна ў панядзелак. Ну, што зробіш? Ну, такая сітуацыя, я разумею ўсіх, але
кнігу варта выдаць. Кніга гэта не кніга праява проста працы асобнага гісторыка Мельнікава. Гэта кніга, якая павінна быць у доме беларуса, які павінен разумець гэтую гісторыю, які павінен звяртацца да яе і паказваць яе дзецям. Ці звярталіся вы, можа быць, якія-небудзь дзяржаўныя органы? Ўсё ж такі ёсць бюджэт і ў выдавецтваў, і ў міністэрстваў розных. Інфармацыя была адкрытая, пісалі пра гэта шматлікія выданні. Дзякую вам таксама, што вы запрасілі на гэтую студію, на гэтую перадачу. Насамрэч, яна была адкрытая, я паўсюль рассылаў інфармацыю. Адкрыта рассылаў прэс-рэліз, адкрыта расказваў. Падтрымліваюць мае сябры, падтрымліваюць людзі, которые шануюць маю працу. Гэта я бачу адкрыта. Ёсць людзі, которых я не ведаю, але якія вырашылі падтрымаць. Я вельмі спадзяюся, што атрымаецца і гэтым разам гэта зрабіць і выдаць гэтую кніжку. Скажите, вот 12 кніг вы выдалі, а з гэтых 12 кніг за грошы дзяржавы хоць адна была выдадзена? Не, быў у мяне вельмі цікавы досвед, калі мне дапамог адзін з радзівілаў. Гэта першая моя кніга. Ён просто пафундаваў, Мацей Радзівіл, якраз гэтую кнігу, і досыць класны чалавек, таму што ён шануе маю працу. Ён сказаў, што гэта насамрэч вельмі варта для Беларусі, для нашай ввогуле будучыні, таму гэта вось так. Але далей просто вельмі часта гэта было альбо ўласныя сродкі, альбо нейкая дапамога, просто банальна людзей. Краудфандинг гэта трэці ўжо. Першы быў Адысея Палішука, там вельмі удала ўсё прайшло. Забыты корпус менш удала, але насамрэч хоць частку удалося сабраць. Вось спадзяюся, што здесь будзе удала. Да, сапраўды, вот сёння мы, на жаль, потрапілі ў такую сітуацыю, што калі б не краундфандинг, не людзі, то вялікую колькасць, не толькі ваши кнігі, але ўвогуле вялікую колькасць вельмі цікавых кнігаў. І выданняў, і праектаў, і выстаў нейкіх. Мы проста не пабачылі і не даведаліся. Таму, сапраўды, дарэчы, у вас, вот вы сказали, сігнальны экземпляр. Ён адзін ці ёсць вот яшчэ адзін асобнік? Яшчэ адзін асобнік ёсць. Я да чаго это пытаю? Я не напрошваюся, каб вы мне яго падаравалі. Я з іншай нагоды. А вот узялі другі асобнік, подписали: Александр Рыгорович, вы ж таксама гісторык. Вы так любите рассказывать про Великую Айчынную войну. Знаете, вот вам як гісторык, гісторыку, і хай падтрымае адміністрацыя прэзідэнта. Я насамрэч пра гэта думаў, і калі была б магчымасць адкрыта сустрэцца, то я бы з задавальненнем прэзідэнту прэзентаваў бы гэтую кніжку і просто банальна не просячы грошы, а просто банальна сваю працу паказаў бы. Я расказаў бы, што ён у свой час узгадаў, напрыклад, тых жа андерсаўцаў. Я яшчэ бы раз сказаў, што трэба памятаць усю нашу гісторыю, не вылучаць яе на правільную, неправільную, а вось так паказваць гэтую гісторыю, шанаваць яе. Александр Рыгорович, Ігор Мельнікаў саромеецца ці з іншых меркаванняў не хоча прасіць у вас грошай, але я звяртаюся да вас не як да кіраўніка Беларусі, а як да гісторыка. Падтрымайце кнігу калегі, пералічыце троху грошай. Дзякуй вялікі, я спадзяюся, што гэта была такая жартоўная рэмарка, але ведаю, што нас слухаюць там, дзе трэба, можа быць, і дойдзе да вушэй. Таму спадзяюся, што ўсё ж такі кніга пабачыць свет, што мы... Вельмі на гэта спадзяюся і вельмі заклікаю ўсіх людзей, усіх беларусаў падтрымаць. Таксама звяртаюся да ўсіх беларусаў, як Беларусі, так і замежжа. Падтрымайце кнігу Ігора Мельнікава, сапраўды годная і вартая праца. Шмат часу, шмат сілаў было пакладзена, я ведаю, Ігорам на гэтую справу. Таму, думаю, убачым у добрым накладзе гэтую кнігу. Я яшчэ раз дзякую за тое, што завіталі. Ігор Мельнікаў, гісторык, яго сігнальны варыянт новай 12-й кнігі. Сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. А 15-й гадзіне у нас у эфіры прадзюсар, які меў гастрольную ліцэнзію нумар 1 у Беларусі, Геннадзь Шульман. Будзем гаварыць пра стан шоу-бізнеса ў Беларусі.